Истина всегда одна. Любые ее версии – это ложь. Добрых выходных, браты, міру вам і дабрабыту. Вітаю таксама і чальцоў арганізаванай злачыннай супольнасці Лукашенка. Хачу вам перадаць па сакрэту, ходзяць чуткі у дэмсілах, што яны хочуць, ужо распрацоўваюць закон, па якому ў хуткім часе начнуць правадзіць праверкі ў дачыненні да тых, хто ўжываў сілу ў дачыненні да людзей, якія абаранілі ў 20-м годзе свой выбар свайго прэзідэнта. І гэта ніхера не сінепалая дыня з трымерам башкі і сініх пальцаў. Але вы абралі шклоў і пайшлі супраць народа, і зараз вы ўжо зразумелі, што народ вам нічога не падарыць, што старонка ніяк не можа перагарнуцца, але не ссыця. Просто покайтесь. Покайтесь, выкладывайте пакаяльныя відэа, толькі шчыра, пойдзе ў залік. Пасля майго апошняга відэа, якое я настойліва рэкамендую ўсім паглядзець, у мяне з'явіліся траблы у выглядзе непрыемных гутарак, типа «Сярожык, ну навошта ты чапаеш людзей з дымсіла ў такі няпэўны момант? Навошта гэтыя пытанні? Давай пераможам, а потым усіх пашвар выцягнем на паверхню, пакажам усім». Я сваім вуснамі задаю ваши пытанні, которые вы пишете мне ў асобку, пишете ў каментарах, і мне вось такое прилетае. І вось, ведаеце, тут цікавы момант. Это мне нагадвае Беларусь, у якой мяне пасадзілі. Сярожык, ну ты што? Табе што, больш усіх патрэбна? Ты ж нармалёвы чэлік. Ты же вядзеш свадьбы, маеш грошы. Навошта тебе гэтыя траблухі? Так што мне трэба заткнуцца і чакаць перамогі? А хто будзе перамагаць? Тыя, каму не трэба задаваць простых элементарных пытанняў? Мне прапануюць заплюшчыць вочы на праблемы, якія цікавяць вас, якія вы агучваеце ў маіх каментарах? Так а як тады мы пераможам заплюшчанымі вачыма? Вы разумееце, што зараз, у бягучы момант, у турмы заязджаюць тыя, хто бачыць вось гэтае бардачэлла. І Павел Северынец, і Мікола Статкевіч, яны ўжо ведаюць пра вашыя паці з крабамі ў інсце і шампанелай на Тэнерыфах. Але Паша, слава героям, і Мікола, жыве Беларусь, трывалыя байцы, яны ведаюць, што гэта можа быць нормай. А вось безымянны жоўтабірачнік сірата Слаўка з Берасцейшчыны, якому далі 5 з паловай за жнівень 20-го года і который ніколі не бачыў крабаў, ён наўрад ці разумеет, як за яго змагаюцца дэмсілы. Сарян за лірыку. Нагадваю ўсім, што лічба фіксуе ўсіх без выключэння. І лукашыстаў, і нас, дэмсілы. Так, розніца паміж намі існуе, яны даказаныя злачынцы. А намі пакуль яшчэ ніхто не займаўся. Но гэта не адваротна. Гэта абавязкова здарыцца. І адказнасць нікога не міне, 100%. Вор должен сидеть в тюрьме, верно? Ну а зараз, нарэшце, інфармейшн. Як заўсёды, апошнім часам маю для вас круцянскую павестку, балючую для тэрарыстычнага рэжыма Лу і Пу. Прыемныя навіны і не вельмі, але калі ведаеш, значыць маеш зброю. Чытаю, думаю, разбіраюся, і калі бачу такое, шчыра кажучы, проста ахуеваю. Пакуль я сядзел, эканоміка перабудавалася, і Белаз перайшоў на вытворчасць нейкіх прэзікаў. Шчыра не разумею, навошта такія буйныя, быццам незалежныя СМІ піараць прадукцыю санкцыйных заводаў. Рабяты, палова вашай рэдакцыі сядзіць у турме, той рэдакцыі, якой беларусы верылі. А што ў нас з новай рэдакцыяй? Навошта забіваць рэпутацыю, якую стварылі іншыя? Дзе павага да калегаў, што ў турмах? Дзе барацьба з бандытам Лукашенка? З 10-секунднага роліка з бруднымі ботамі раздуплілі цэлы навінны артыкул, амаль што не для галоўнага загалоўка зрабілі. Белпол здымае пра Белаз расследаванне,
каб подвести под новые санкции режим Лукашенко, а зеркало рекламуе лайнобуты. А, это типа таки прикол, что их буты не атрымались, да? Типа, ну других же тем няма, конечно. Про что писать? Сорян. Когнитивный диссонанс. I don't understand this. У гэтым месцы, дарэчы, уставіць разумныя словы разумнага чалавека з прэс-клуба. Вельмі трапна і супадает с моим асабістым бачаннем ситуэйшн. Внешнее давление и внешний дискомфорт, который оказывается на МИДе, он иногда порождает что-то хорошее, да, потому что люди под давлением, они вынуждены меняться, они вынуждены находить новые способы работать, они вынуждены создавать новый контент, да, заходить на новые платформы, на новые площадки. И очень часто СМИ, которые работают в таких расслабленных, комфортных условиях, у них нет вот этого стимула, да, делать что-то новое и улучшать себя. Тан-тан-тан-таран. А вось змагар со злачынным рэжымам Лукашенко, міністр иностранных дел Літвы, у мяне не выклікае аніякіх пытанняў. Ландсбергіс прыгажун. Вось ён за Беларусь усёй душой і ад усёй душы. Габріэлюс Ландсбергіс сцвярджае, што Беларусь пад кіраўніцтвам Александра Лукашэнкі дапамагае Расіі абыходзіць санкцыі, што ўвёў Захад. Таму да адказнасці трэба прыцягнуць абоіх кіраўнікоў злачынных рэжымаў. А я цалкам падтрымліваю літоўскага палітыка і кажу яму: ачу. Мне незразумела, як Беларусь, якой зараз кіруе рэжым, незаконна захапіўшы ўладу ўзброеным шляхам, дзяржава, якая з'яўляецца паўнавартасным удзельнікам вайны і зборачным цэхам Пуціна, дагэтуль не пад аднолькавымі санкцыямі з рэжымам Пуціна. Молотком его надо. Кувалдой. Чаму дагэтуль хітры калгаснік жыве за кошт таго, што тупа купляе ў еўразвязе і перапрадае Пуціну? Але дагэтуль рэжым жыве, а беларусы не. Жыве Ландсбергіс, жыве Беларусь. Тан-тан-тан-таран. З задавальненнем паведамляю, што прадстаўнікі Дэмсіл таксама вату не катаюць. Белпол зрабіў велізарную працу і яшчэ да падпісання дакументаў паспел праінфармаваць насельніцтва аб падрыхтоўцы прыступным рэжымам Лукі і Пуціна дарожнай карты, якая пагражае ўсім беларусам стаць яшчэ большымі саўдзельнікамі ваеннай агрэсіі супраць Украіны і быць наўпрост задзейнічанымі ў вайне. Конечно, у якости гарматного мяса. Таким образом, с учетом ведения боевых действий между Россией и Украиной, созданы правовые условия для отправки граждан Беларуси на эту войну. Мацвей Купрэйчык, знаходзячыся ў США, распавёў аб падпісанні гэтых дакументаў. Падкрэсліваю, нелегітымных дакументаў. Ну што я, бацькі? Гатовы пасылаць сваіх дзетак, сваіх нашчадкаў паміраць за путлера і картапляную галаву? Думалі перакімарыць пад капіёчак ды сігарку на месцах, робячы выгляд, што нічога не здзяйсняецца, да? А тут опа! Заўтра ваши дзеці па загаду Пуціна пойдуць на войну з Украінай на ноль. Сегодня мы подпишем межгосударственный договор о гарантиях безопасности в рамках союзного государства. Он определяет взаимные союзнические обязательства по обеспечению обороны, защиту суверенитета, независимости и конституционного строя России и Беларуси, целостности и неприкосновенности территорий и внешней границы союзного государства. Причем с задействованием всех имеющихся сил и средств. Речь в том числе идет и о российском тактическом ядерном оружии, расположенном по предложению президента Беларуси на территории Белорусской Республики. Вы звярнулі ўвагу, як у Сіпатага падчас прамовы Пу перасмыкае твар? Гэта гамон, я бацькі. Асабіста ў дадзеным выпадку хочацца падзякаваць вайсковым пенсам, пенсіянерам і дзеючым беларускім ваенным. Што, бля, праебалі суверэнітет дзяржавы, ссыкуны кончаныя. Я жадаю вам усім усяго найлепшага. Не здохнуць ад прылёта Хаймерса. Тан-тан-тан-таран. А пакуль беларусы і сядзяць у турмах і збіраюцца на вайну з Украінай, нібыта добрая, ну, так я думаў, увесь час пра іх, арганізацыя «Прававая ініцыятыва» займаецца харасментам.
Вось бы Бабарыку з Ціхановскім выдзернуць з зоны на гэтае мерапрыемства. Вы ведаеце, меня часамі забівае адчуванне таго, што некаторыя людзі свядома дыскрэдытуюць беларускі пратэст 20-го года і ягоныя ідэалы. Блытае фокус на хер зразумей што на кшталт лесбійскага харасмента. Марнатравяць грошы і час, выдзеленыя еўрапейскімі донарамі на барацьбу з рэжымам злачынцы Лукашенка. Божа, храні Амерыку. Тан-тан-тан-таран! На фоне натхняючай працы Літвы і Белпола раздражняе Валер Кавалеўскі на Радыё Свабодзе, на канале, які пазіцыянуе сабе за Беларусь, за нацыянальнае адраджэнне. Беларускую мову выучыў вуаля наш, і пофіг мама единоросска из представителей Удмуртии. Але калі казаць пра інтарэсы Беларусі, то гэта ўсё ж такі даволі небяспечнае развіццё падзей пры ўсёй сваёй сімвалічнасці, бо фактычна Беларусь ператвараецца ў ваенны пратэктарат Расіі. Я як-то прапусціў, калі паспартыст Кавалеўскі зрабіўся адмыслоўцам ці то па арэшніку, ці то па абароне. У якасці каго ён вяшчае? Ну, пабыў у кабінеце, праваліў незразумелую для мяне, пакуль што незразумелую тэму пашпарта новай Беларусі. У Літве па гэтай тэме ўзбудзілі крымінальную справу, падаецца, кагосьці затрымалі, а Валер напрост пераехал у Польшу, ды жыве, як быццам нічога не здарылася. Другой на ягоным месцы лёг бы на дно, як падводная лодка, чтоб не маглі запеленгаваць. А ён гастралюе па заходніх партнерах з павесткай Лукашэнкі, санкцыі адмяніць, на рэжым не ціснуць. Патлумачце мне ў каментарах, хто ведае, калі ласка, каго ён прадстаўляе, хто за ім стаіць. А вось выбітная праца бюро і кібераў. Абслуга Лукі ў адным артыкуле. Павара, парыкмахеры, масажысты, фокуснікі, яны, як і мы, беларусы. Усе героі расследавання слугі аграфюрера жывуць сярод нас, ходзяць з намі ў адныя цырульні або кафэ, водзяць сваіх дзетак у дзіцячыя садкі разам з нашымі дзеткамі. Яны што, не бачылі, як забівалі людзей на вуліцах у 20-м годзе? Яны не чытаюць навіны пра катаванні ды смерці палітвязняў? Усім раю уважліва, абавязкова прачытайце гэты артыкул Бюро Меда і запомніце іх твары, парачку з якіх я вам зараз пакажу. Былы кухар Міхася Нішченка, ось у каго ўсё чотка. Лекар-рэаніматолаг Алена Казак таксама цудоўна сябе адчувае у сацыяльнай краіне для жыцця. А гэта Сняжанка моцная, зорка расследавання і магчымая каханка Лукашенка. Ягоны стыліст пачала прыводзіць яго ў парадак у ліхіх 90-х. Памятаеце, як ён выглядаў? І яны пазнаёміліся на раённым конкурсе прыгажосці. Нічога вам не нагадвае? Ага, дзе Сняжана, вядома, перамагла, а тагачасны старшыня Саўгаса Гарадзец, народны дэпутат БССР Александр Рыгорыч Лукашенка задарыў ёй магнітафон Беларусь у якасці галоўнага прыза. Потым ён падарыў ёй кватэру за наш счёт, а потым, весьма верагодна, і дачку Крысціну. У графе бацька указаны моцны Александр Рыгорович, але згодна кіберпартызан, такога чалавека ў Беларусі наўпрост не існуе. Бюро запоўніла яшчэ адну інфармацыйную пустэчу. Лукашенка стаў прадзедам. Ягоны сынок, байкер Віцок, дзедам. Усе ягоныя нашчадкі маюць усё, што трэба ў краіне для жыцця, і нават больш. Яны скралі гэта ў нас. І унучка Лукашэнкі таксама за кошт беларускага народа забяспечана вышэй даху. Усе падрабязнасці ў расследаванні, а спасылка ў апісанні. На гэтым усё, сябры. Дзякуючы прыкладам працы Белпол, бюро, кіберпартызан, я адчуваю, што барацьба працягваецца, і веру, што мы пераможам, мы вернемся домой. Беларусам у Беларусі чытайце пра падпісаныя Лукой і Пуціным законы, думайце, без выбары ўжо хутка. І збіраюся, сябры, у камандыроўку ў Вільню,
Хочу взять интервью у Александра Клашко, делегата Координацыйнай рады ад блока воля. Ён згодны. Ну і там ёсць яшчэ ў мяне іншыя пытанні, якія буду асвятляць вось тут для вас. Нагадаю вам, што я незалежны блогер. За мной нікога няма апроч вас. Вас і вашай дапамогі. Я не абслугоўваю нічыя інтарэсы. Я кажу, што думаю. Магчыма, я памыляюся. Папраўляйце мяне, я прагну ва ўсім разабрацца. Зараня дзякую. Мае кашалькі ды пай у апісанні. Мы пераможам навалу. Верце ў гэта. Пятрухін стары чалавек, ён хлусіць не будзе. Жыве Беларусь. Слава Ўкраіне. Нег жыве Польска.